Добрый вечер, сябры. Працягваем жывы эфір Белсату і зараз аналітычная праграма «Размова». З вами вядучы Віталь Цыганкоў. Ці скончыўся міграцыйны крызіс поўнай паразы Александра Лукашэнкі, альбо ён яшчэ паспрабуе взяць рэванш? Як сілы пратэсту могуць адказаць на ўладны рэферэндум аб Канстытуцыі? Ці перспектыўная прапанова аб'яднаных штабоў прыходзіць і выкрэсліваць абодва варыянту? Гэтыя ды іншыя тэмы абмяркоўваем з сённяшнім госцем размовы. У варшавскай студыі Белсата беларускі палітолог Андрей Елисеев. Добрый вечер. Добрый вечер. Дзякуй, што долучыліся. Разберем некалькі тэмаў сёння. Пачнем, напэўна, з этого самого мігранцкага крызісу. Ёсць такое ўражанне, што, як, скажем мягка, ён пайшоў не такім шляхам, як хацеў бы гэта Лукашенко, і многія кажуць пра яго паразу, але, як мы звыкліся, гэта не той чалавек, які любіць прызнаваць свае паразы, адступаць. Ці ёсць яго яшчэ недзе у рукаве, у запасе нейкія хады, калі ён можа вярнуць гэту тэму ці в нейкай іншай форме? Я далёкі ад той думкі, што міграцыйная сітуацыя канчаткова вырашылася, хаця зараз яна відавочна змякчэла. Я згодны з гледзячам польскага боку і выслаўляў падобную ідэю, што напраўду Лукашенко можа у будучыні згуляць яшчэ афганскую карту. Я маю на ўвазе уцекачоў з Афганістана і цэнтральна-азіяцкіх краінаў. Мабыць, гэта, вядома, будзе не зімой, гэта можа быць у наступным годзе, але мажлівасці гуляць у міграцыйны крызіс ёсць, і гэта даволі танны спосаб уздзеяння на ЕС, бо Лукашенко можа, вядома, пачаць трыбушыць еўрапейскі бізнес, так? Але тады ён зусім зыдзе, гэта зусім уже шпурлянне сабе ў нагу. А вось міграцыйны крызіс гэта адносна танны метад уздзеяння на еўразвяз і, дарэчы, на Крэмль таксама. Ці ёсць уражанне, што еўразвяз, калі ўжо зараз прыняў нейкую матрыцу адказу на гэты крокі Лукашэнкі, то ён можа і далей прымяняць, і ўжо любы іншы удар не будзе такой нечаканасцю, і яны ведаюць, як адказаць? Напэўна, ёсць, па-першае, еўразвяз жа добра згуляў на перарыванні крыніцаў міграцыі, так? Ён пачаў працаваць з краінамі Блізкага ўсходу, і тут і плюс, але з іншага боку, калі раптам будуць адладжаныя плыні міграцыйныя з Цэнтральнай Азіі і Афганістана, то тут ужо цяжэй уздзейнічаць відавочна. Таму ёсць пэўны зараз арсенал, як гэтаму супрацьдзеяць, але гэтая гульня можа працягвацца. Але на гэты момант я лічу, што Меркель у пэўнай ступені перагуляла Лукашэнку, хаця многія кпяць і дапікаюць за гэтую размову, але трэба разумець, што Меркель куды большы абсяг адказнасці. Яна не мысліць толькі беларускім рухам, і што там лабісты беларускага рэжыма могуць скарыстацца і скарыстаюцца гэтым, каб неяк вярнуць статус-кво. Меркель мысліць, яна таксама клапоціцца у рэшце рэшты пра курдскі народ і мае адказнасць куды больш. Яна зрабіла, што магла, каб у еўразвяз не тыкалі замерзлым да смерці курдскім дзіцём на беларускім памежжы. Я бы это параўнаў в адной з каментароў, што вось, каб был бы землетрус нейкі, Меркель пазваніла бы Лукашенко, абмяркоўвала б землетрус. Это канкрэтная падзея, а ніяк не звязана з яго легітымнасцю ці са зменай еўразвязу да ягонай палітыкі. Да той пары, пакуль еўразвяз не паступаецца сваёй пазіцыі ў прызнанні яго легітымным і легальным кіраўніком, да той пары, пакуль не адмяняецца санкцыйная палітыка і еўразвяз не гатовы плаціць, так? Не гатовы паступацца фінансавым ціскам, да гэтай пары званкі Меркель гэта не нейкая параза еўразвязу. Вы в сваіх артыкулах часам ужываеце такую, скажем, метафору, што вот раней Лукашенко яшчэ до 2020 году станавіўся пазіцыю міратворчую ў гэтым рэгіёне. МЗС беларускі казаў, што вот донар стабільнасці, афіцыйны Менск, то цяпер ён, наадварот, развівае, як вы выразіліся, вайнатворчую пазіцыю. То бок, якія яшчэ ў яго магчымасці, калі гэта не стрэльба сабе в нагу, але сапраўды нешта больш рызыкоўнае. Можа быць, на украінскім накірунку неяк гуляць на баку Расіі. Што в гэтай вайнатворчай пазіцыі ён можа яшчэ прыдумаць? Ці на што ёсць намёкі, што ён збіраецца дзейнічаць? Сітуацыя сапраўды перакулілася дагары нагамі, і
Ужо который раз Лукашенко публічна гэтую ідэю трэцяй сусветнай ці нейкай глобальнай вайны выслаўляе. Ён такім чынам хоча застрашыць захад у першую чаргу, але Там, помните, он весь час скажа: я же не безумец, я же не безумец. так, але гэтым самым не толькі захад, ён яшчэ і спрабуе ўплываць на Крэмль, хоць гэта не так відавочна, але цікава, што значыць, Лаўроў хуценька выклікаў Макея не так даўно, калі Лукашенко пачаў ужо сур'ёзную эскалацыю на мяжы. Дык вось, галоўная ідэя Лукашенко гэта каб яму плацілі грошы. Яму трэба рэсурсы і трэба датацыі вонкавыя, так, каб працягваць сваё кіраванне. Зараз адбылася сітуацыя, пры которой Лукашенко, падпісаўшы інтэграцыйны пакт новы, яшчэ не займеў грошай ад Расіі. Гэта вельмі адрозніваецца ад сітуацыі 2014-15 гадоў, калі ён двойчы прадаў падпісанне дамовы пра Еўразійскі эканамічны саюз. Таму зараз ён спрабуе гэты фінансы дастаць ці з захада, каб яны прынамсі перапынілі гэтыя сектаральныя санкцыі, ці з Расіі, каб яна плаціла, каб Лукашенко, крый Божа, не сутукнуў ілбамі захад і Расію. Але цяпер сапраўды ён падпісаў гэтыя так званыя дарожныя мапы, потым іх перайменавалі ў саюзныя праграмы, не атрымаўшы ніякай не тое, што фінансавай кампенсацыі, там, памятаеце, яшчэ падатковы маневр был, все это забылі, а нават ніякага крэдыту ад Расіі не атрымаў. І ясна, што ён гэтым раз'юшаны. Сапраўды, гэта больш выглядае падобным не на гандаль 14-15 гадоў, а папярэдняя прэзідэнцкая кадэнцыя 2010 год. Тады Лукашенко літаральна тыдзень, цягам 2 тыдняў пасля выбараў, і гэта пабоішча на плошчы, ён прыняў увесь пакет інтэграцыйны ў рамках тадыйшай еўразійскай эканамічнай прасторы, і ўжо пазней ён атрымаў выгоды ад нафтавай здзелкі, так? Але зараз Расія не праглядаецца нейкай выгоднай нафтавай здзелкі, то бок Расія толькі гатовая пакідаць пэўна статус-кво наконт кошту газу, і няма куды болей значыць, з нафтавай схемы мець грошы. Таму сапраўды Лукашенко раз'юшаны, гэта было, на мой погляд, вельмі добра бачна з нядаўняга ягонага інтэрв'ю BBC. То бок Лукашенку, кажучы яго ж мова, яго любімае слово, нахилили. Россия в этом сенсе его нахилила из-за подписания этих союзных программ. В его рамках, что он заўсёды гандлюецца, нешта атрымлівае, но тут он не атрымаў фактычна нічога. Чаму это адбылося? Чаму он так нахіліўся? Сапраўды, сітуацыя Лукашенкова зараз слабая, і бачна, што ён здае тыя пазіцыі, якія атрымаў гадамі да выбараў 2020 года. Ён і падпісаў гэты інтэграцыйны пакт, ён робіць шчыльнейшым вайсковае супрацоўніцтва, гуманітарнае, апрача тых сфераў сацыяльна-эканамічных, якія рэгламентуюцца гэтым пактам, ідзе ж паглыбленне інтэграцыі ў мностве іншых. Таму зараз выглядае, што Крэмль яшчэ і яго цісне з прызнаннем адназначным Крыма расійскім. Гэта таксама добра праглядаецца з каментароў крамлёўскіх. Дык вось, бачна, што гэтыя пазіцыі здаюцца, ён не мае мажлівасці, не прадаўшы нічога і не аддаўшы нічога, мець далейшую палітычную і фінансавую падтрымку Крамля. З аднаго боку, некаторыя, ну, скажем, лукашэнкаўскія чыноўнікі, хаця там дэпутат, ну, фактычна таксама чыноўнік, той же дэпутат Савіных, ужо заяўляе, што Беларусь і так фактычна Крым прызнала, але все-таки нейкі самы апошні фармальны крок афіцыйны Менск не робіць, разумеючы, што пасля этого его ўжо будуць успрымаць як, ну, абсалютна не самастойнага палітыка, як, ну, нейкага губернатара Расіі, і разарве адносіны гэта з Украінай. Так, па-вашаму, можа Масква даціснуць і да гэтага фармальнага кроку юрыдычнага? Думаю, што можа. Вельмі слушная заўвага, па-першае, што сапраўды парламентары беларускія гэта не некія выбраннікі народа, гэта фактычна чыноўнікі, прызначаныя прэзідэнцкай адміністрацыяй, і менавіта так іх трэба ўспрымаць. Ці можа Масква даціснуць? Лукашенко вельмі гэтаму супраціўляецца зараз, але калі будзе надзвычай кволая пазіцыя, і калі сапраўды Крамлю ўдасца заціснуць фінансавыя крыніцы, яму проста не будзе куды падзецца з тым, каб атрымаць капейку, каб зарабіць нейкія дзіркі фінансавыя, то я лічу, на жаль, такі варыянт мажлівы, і, канешне ж, адказ Украіны будзе даволі моцны.
Ну а што ён можа все-таки все жыццё былі адносіны з Масквой все-таки нейкі абмен, штосьці ён прасіл замены, патрабаваў і роля была нейкая як адзінага саюзніка. А зараз што ён в абмен на вот гэтыя все прагібы можа прасіць і патрабаваць ад Масквы, а чаму яна яму это не дае? Толькі грошы ці нешта яшчэ іншае? Палітычная і фінансавая падтрымка. Ён аддае так званую паглыбленую інтэграцыю. Фактычна ён здае вялікія кавалкі беларускага суверэнітэта, робіць Беларусь з Беларусі БССР-2, тэрыторыя, якая фармальна ёсць на палітычнай мапе свету, але тым не менш мае надзвычай малыя суб'ектнасці і суверэнітэта. Ён аддае гэта, і стратэгічны кантроль над гэтай тэрыторыяй, ён вельмі важны Расіі. Ён са свайго боку вельмі добра гуляецца на фобіях, якія мае Крэмль і Пуцін, на той фобіі, што Беларусь, маўляе, пойдзе на захад і так далей. Ён прадае проста сваю бытнасць кантролю гэтай тэрыторыі, і апошнім часам усё больш ён прадае і захаду, і Расіі ідэю нейкай прадказальнасці і стабільнасці, каб глядзячы чаго не здарылася, каб трэцяя сусветная не пачалася. Трымайце мяне за рукі, а то я дзікі і гэтак далей, да? Падтрымайце грашыма, каб не склалася нейкая кепская сітуацыя. У гэтым сэнсе, з пункту гледжання стаўлення Масквы, як вы ацэньваеце вот неабходнасць гэтага рэферэндума, які зараз даўно ўжо абвешчаны, але ўсё ніяк не могуць аб'явіць гэты тэкст Канстытуцыі? Лукашенко з 7 дзеяннямі паказвае, што яму так бы сама эта ідэя не вельмі падабаецца. Ён весь час пераносіць, 100 разоў аб'яўлялі, што вось апошні самы нарада пра рэферэндум і зноў перанеслі, зноў дапрацоўваць. Але ўжо аб'явіла, ўжо, здаецца, ступаць няма куды. Гэта трэба яму ці это больш трэба Расіі? Гэта трэба яму, ён будзе прадаваць, і ён гэта інтэграцыйны пакт і збліжэнне з Расіяй ён са свайго боку прадае і за прызнанне новай канстытуцыі Крамлём. Бо гэтая самая канстытуцыя, яна што забяспечае? Яна яму зробіць статус такога айца нацыі ў разуменні цэнтральна-азіяцкіх деспатый. Калі ён будзе мець абсалютна датыкальны статус у якасці старшыні так званага беларускага народнага сходу, і з іншага боку ён стварае падваліны для дынастычнага транзіту, для перадачы ўлады свайму сыну. І ён хоча, каб Крэмль прызнаў вось гэтую новую данасць і вось гэтая новую канстытуцыю, якая забяспечыць гэтыя дзве самыя галоўныя рэчы. А якія праблемы ў Крэмля это прызнаць? Ці он просто хоча падзёргаць его лишний раз выбіць его все козыры і лишний раз патузаць его, добиться ад яго саслаблення яго пазіцый? Канешне, гэта вельмі высокая цана. Фактычна Лукашенко хоча купіць сабе кіраванне далейшае, як мінімум 2 кадэнцыі паводле новай канстытуцыі, і пасля перадаць дынастычна ўладу. Так? Гэта вельмі высокі кошт. І Крэмль гатовы яго забяспечыць толькі за ператварэнне Беларусі ў сапраўдную БССР-2. А ў гэтым сэнсе чаму Крэмль робіць такія, ну скажем, некамфортныя для Лукашэнкі заявы, што паказала зноў-такі тое ж самае інтэрв'ю BBC пра то, што Лукашенко павінен ісці на дыялог з апазіцыяй. Гэта нейкая такая пагроза, ці это проста, можа быць, Крэмль выконвае свае абяцанні, якія ён даў заходнім палітыкам, маўляў, вы паплываеце на Лукашэнку, вось, а мы вас дапусцім як мадэратараў вот, в адносінах да Беларусі. Гэта збольшага гульня на нервах Лукашэнкі, я лічу. Тым часам сапраўды Меркель і Макрон маглі выславіць Пуціну гэтую ідэю, і ён фармальна пайшоў ім насустрач і выславіў гэта. Тут цікава, хто ўвогуле разумее, што пад словам беларуская апазіцыя. Так? Гаворачы гэта, што разумеў Пуцін. Ці ён меў на ўвазе сапраўды Ціхановскую, ці, мабыць, ён меў на ўвазе маргінальныя, вельмі непапулярныя пракрэмлёўскія палітычныя сілы Беларусі. Лукашенко ўвогуле лічыць апазіцыяй Воскресенского, например, так? Тут кожны з гэтых палітычных актораў... Не лічыць, он сам назначил его оппозицию. Так, да. І тут кожны з... Оппозиция его великости, як это кожны з актораў пад словам апозіцыя, калі не прамаўляць дакладна імёны, мае тое, што хоча бачыць. Дякую, Андрей. Гостем сённяшняй размовы был беларускі палітолог Андрей Елисеев. Передачу для вас правёў Віталь Цыганкоў. Заставайцеся з Белсатам.